Броктон, Массачусетс. Шо? Свалив, хуясос. Кому сказал? Сдрыснул от селя. Якого хуя? Ебанат? Гей! Хто гэта зрабіў? Хто, бля? Ты? Акно мне расхуярыў? Ты расхуярыў? А? Маўчыш, гаўна кусок? Адказвай! Ты ахуеў? Так яго! З'ябав от селя, пакуль я тебе не ёбнуў. Блядь! Якого хуя? Уэйн. Агучана студыяй Гаварун Бай. Раздзел 1. Дык дастань. Гей! Пацан, ходь сюды. Гей, чуешь, размова ёсць? Я обедаю. Твой батя не адчыняе. Аплата дзе? Вы мяне нагнуць хочаце? Ён не можа адчыніць, ён хворы. Сраў я на яго хваробу, ўсё адно мусіць плаціць. Стой! Я заплачу. Мо ён і не бацька табе, хто ведае, каго толькі ў гэтым доме не было. Сучы потрах, гандон! Ты гэта знарок выблядак! Куды пайшоў, блядь, сука? А ну ідзі сюды, підрылак кончаны! Каб ты здох! Уёбак сраны! Чмо смярдзючае! Ну что? Блять! Что? Я тут сраные пячэнькі продаю, вот что! Даруй, мой тата спіць. Дык чаму ты адразу не сказаў? Бляха! І чаго гэта твой тата спіць сярод белага дня? Ён гультай? Не, у яго рак. А хворым на рак можна есці пячэнькі? Ён цяпер не шмат есць. А ты? Любіш іх або і ўнутры псіх? Я люблю пячэнькі. Нармаз. У мяне тут ёсць з арахісам, з кокосам, на смак як гаўно сабачае, але некаторым падабаюцца. І з лімонам. Ну? Зойдзеш? Ты ж не зробіш нічога стромнага. Чаго стромнага? Адзін мужик мяне папрасіў паказаць пальцы на нагах. Мне твои пальцы не трэба. Добра, пофіг. Пайшлі.
Музыку любишь? Так, шмат чаго, рэп і... У тебе есть хлопец? Ды не. Хочешь, я буду твоим хлопцем? Не ведаю. Які у тебе рост? Ну, доволі высокі. Так. Стань да мяне спінай. Гэта як? Вось так, ёлуб. Браты і сёстры ёсць? Брат, по-моему. У сэнсе, па-мойму. Ён марпех і давно не званіў, таму... Дык ён забівае людзей? Ну так, это ж типу іх работа. Круть. А у тебе брат ёсць? Двое. Чым займаюцца? Яны уябаны. Ага. Ну што, мне хапае росту? Дык будзеш маёй дзяўчынай? А ты купіш у мяне пячэнек? Я б купіў, але ў мяне грошай няма. Ну дык... Дастань. І знайдзі мяне. Я жыву ў Нортансранску. Уэйн! Ты дзе цягаўся? Я спазніўся на 20 хвілін. На 20 хвілін і 3 тыдні? Хочаш купіць мае нунчакі? Тыя сапраўдныя трушныя? Японскія? А не гош! Я тут загнаў пакемонскую хірабору, таму сёння пры бабле. Тады хадзем. Гэта не мой замок. Стапе малыха! Здароўкі! Я надыбаў нам сэндвічаў са Старбакса. Паабедаем разам? Добра, Орландо. Пабачымся. Што з ёй? Што гэта... Нейкая хрень з пазваночнікам. Я ўкладваюся ў яе, бо гэтыя пруты здымуць праз паўгода. І ведаеш, што не бачаць іншыя? Яна без іх красапетка. Да таго ж, сам ведаеш, я люблю фантастыку і коміксы. А яна такая, як суперкіборг. Так, малыха? Ты малаток з сабой цягаеш? Ну, цягаю. Гэта не мае рэчы. Ды бачу, тут жа кнігі. Ябло забей, калі ласка. Так, не лаяцца мне. Я сказаў, калі ласка. Дзе ўсе мае рэчы? Божа, Уэйн, нельга вось так урывацца. Давай выйдзе, а потым пагаворым. Даррен, Скотт, селі, а ну быра. Не крыўдуйце, але гэты псіх потым прыйдзе да мяне дамоў. А вы не. І чаму я ную? Так, выйшлі адселя. І селі вон там. І цыц мне. Ахерэць, Уэйн. Так нельга. З маёй шафкі зніклі ўсе рэчы. І нехта забраў мае нунчакі. Дык не трэба было прыносіць нунчакі ў школу. Скуль мне ведаць, дзе яны? Слухай, гэтыя дзеці ўсё крадуць. Пару тыдняў таму міс Хілі скралі чаравікі. Звычайныя чаравікі. Старой матэматыцы. Уэйн, стой, пагавары са мной. Я мог выгнаць цябе 5 разоў, але не выгнаў. Як там твой бацька? Ты ж ведаеш, мы з ім даўно знаёмыя. Так. Ён завёў срака з ручкай Томі Кол. Так, і дзякуючы яму гэта традыцыя дайшла да цяперашніх вучняў. А яшчэ ён дубасіў мяне. Аддубасіў на маім жа дні народзінаў.
А ну, перестали! Перестали, іначе й богом клянуся! Сели і гніди прищамілі! Гэта няправільна, але я іх ненавіджу. Сапраўднай, дарослай нянавісцю. Я б їх. На чим спинилися? На тим, як мой тато вас дубасів. Менавіта. Так, ён дубасіў мяне, але маіх ворагаў ён дубасіў удвая мацней. Няма сумневаў, ён быў мудзілам. Але цярпець не мог, калі нехта сыходзіў непакараным. Табе гэта нікога не нагадвае. Хочаш банан? Прабачце. Ладно, еш. У мяне яшчэ ёсць. Дома. Слухай, Уэйн, людзі заўжды глядзяць, дзе б каму паднасраць, але хай з гэтым разбіраюцца адпаведныя людзі. Такія, як я і закон. А з татам хто разбярэцца? Слухай, нікому не даспадобы, што адбылося. Усе ведаюць, што праца давяла яго да хваробы. І ўсе ведаюць, што на судзе яго кінулі. Гэта няправільна. І ты маеш права злавацца. Твоя мама пляваў я на яе. Хочаш, бегай. І выпраўляй усё няправільнае. Тваё жыццё. Вядома, ісці па слядах бацькоў лёгка, але ты не абавязаны. І што мне рабіць? Не ведаю, хлопча. Проста не будь як гэтыя ляснутыя. Праўду кажу, гэта сапраўдныя карты пакемонаў. Пакіньце яго! Стой! Спакойна, кіборг. Ну давай, заплач. Якога чорта тут творыцца? Уэйн! Уэйн, мы толькі што дамовіліся. Уэйн! Уэйн! Так, у школу ты ж не хутка вернешся. Даруй, што сапсаваў спатканне. А сам ты як? Прыйшоў у школу павыбіваць пацанам зубы? Мне трэба грошы. На што? На пячэнне. На пячэнне? Так, калі куплю пячэнне ў той дзяўчыны, то яна са мной пагуляе. Абасрацца! Братка Уэйн выйшаў на паляванне! Харэ, гляньце, зусім вырас! Добра, важнае пытанне. Ты ведаеш, дзе ў дамы знайсці цыцкі? Я цябе ўгроблю. Ладно. Просто ты ўпершыню расказваеш аб дзяўчыне. Лады. Мусіць, яна асаблівая? Як зваць? Не ведаю. Ага, не херовы пачатак. Я прыдумаў. Яны ўсе твае. Ха! Абасрацца! Калекцыя твайго баці, цыцачкі! Офігеть! Оба-на! 82-й! Валасатенька! Дзе ў цябе мяхі для смецця? Гей! Грошы. Вось. Беражы, як зрэнку вока. Як зрэнку вока, добро? Забягу вечарам! Нортан-Сранск. Хочаш у дом залезці? Не. Не. Подкалола. Сядзеш? Так. О, не. Я ўжо ўсё прадала. Нічога. Я жартую. Пакінула табе. Гаўняныя какосавыя. Памятаеш, як гаўно сабачае? Але пофіг. Думаю, пойдзе. Гаўно сабачае нормуль. Мне столькі не трэба. Мы ж дамовіліся. На. Добра. Значыць так. Уся гэта романтычная хрень не маё. Не люблю кветкі, ніякіх валянтынак-шмалянтынак.
Я не буду трымацца за твою потную ручку. І нічога не буду табе гатаваць, толькі калі не гатую сабе. Усёк? Так, І не глядзі на мяне так. Срань. я не ведаю, як цябе клічуць. Мяне Уэйн. Ну і дзіч. Мяне таксама. Сур'ёзна? Не, дурында. Дэл. Мяне клічуць Дэл. Гэта поўнае імя, таму не пытай. На што патраціш? На выбары. Пайду ў мэры. У мэры? Буду балатавацца, калі вырасту. І тады буду кіраваць гэтым сраным горадам. І ніводны гандон не будзе ўказваць мне, што рабіць. Нават мой гаўнюк бацька і гаўнюкі браты. Я прагаласую за цябе. Хочаш? Хочаш пасячы з мерыдлёўкай? Хачу. Ненавіджу хатнюю працу. А кім будзеш ты? Не ведаю. Яшчэ не разабраўся. А што робіць твой тата? Апроч таго, што памірае. Ты будзеш рабіць тое ж? Не, якраз работа яго і палажыла. Зразумела. Тады не будзеш. Не хачу мець нічога агульнага са сваім гаўнасямействам. Я зраблю ўсё, каб ніхто не даведаўся, хто мае сваякі. Не ведаю, гэта ж сям'я. Нехта ж мусіць нагадаць табе, хто ты. Адкуль усё такое? Тата! Тата! Стой! Не падыходзь. Воу! Хто ў нас тут? Хто ты, блядь, такі? Хто ты? Хто ты, блядь? Што гэта ён цябе лапаў? Не лапаў, тата, кідай! Ну пайшла! Я задаў пытанне, педафіл. Ёбаны педафіл! Ён спытаў, сраны педафіл! Дай яму устаць! Згінь! Гей, глядзі сюды. Гаўно малое. А ты моцны, прыгажунчык. Я спытаю один раз. Один нахуй раз. Хуля ты робіш? Один з маёй 15-гадовай дачкой. Пячэнне купляў. Не трэба, Уэйн! Што? Сука, я ж табе казаў, Дэл. А? Даруй. Харе красці і перапрадаваць блядскае пячэнне. Божа. Даруй. Сюды давай. Гэта маё. Зяпу забіла і грошы сюды, зладзюга малая. Я, бля, не жартую. Думаеш, жартуе? Ён, блядь, не жартуе. Хлябалы завалілі, ёбалы кончаныя. Ёбала кончаны. Ёб. Грошы сюды, бля. Сука. Я вырасціў сраную зладзюгу. Нікчэмную, як твоя блядская матка. Варушы сракай. Пайшла! Хлопцы! Пакажыце гэтаму выблядку педафілу, чаму не варта акалачвацца ля маёй дачкі. Кавёламі перабірай. Зараз павесялімся, сука! Хочаш сястру склеіць? Трымай, педрыла! Палож, каму сказала. Я сур'ёзна. Яшчэ раз плёснеш на мяне суднам, і я засуну яго табе ў сраку. Твой бацька не смешны, а думае, што я з яго ўсцыкаюся. Хлопча, што з тваім тварам? Малец, я ўжо не бачу, дзе старыя швы, а дзе новыя сінякі. Ты глядзіш на мае грудзі? Так, мэм. Прабачце. Табе трэба навучыцца хлусіць. Вядома, ты не з такіх, але трошкі прыхарашыць праўду будзе не лішнім. Дарэчы, сёння ў мяне быў госць. Мой колішні сказаў, што нейкі хлапец твайго веку прыйшоў да яго і разбіў камянямі ягоныя вокны. Не. То бок гэта не ты. Не камянямі, а ледзякамі. Ладно. Тут мог бы і схлусіць. Не трэба было дзеля мяне. Ён жа здрадзіў табе. Так. І я кінула яго. Так усе і робяць. Гэта мае праблемы.
а ў цябе поўна сваіх. Ты злуешся, З чаго гэта? што я разбіў вокны? Я вельмі, вельмі злая. Зразумеў, што я зрабіла? Вучыся. Я нешта спякла, ў кухні знойдзеш. Здароў, тат. Не спіш? Не. Не сплю. Глянь, пірог. І лыжкі. Файна. Я не голодны, але пагляджу, як ты єсі. Сядай. Жуй. Часам я баюся, што ты ўвогуле не єсі, але цяпер хоць сам бачу. Зацані. Хтосьці правільна паставіў і выйграў на аплату хаты. Гей, пашанцавала жафэлкам? Нам з табой. Так, пашанцавала. Падла, смаркачы міллеры запускаюць. Дзень незалежнасці там ці што? Не. Сядь і даеш. Пагавары з бацькам. Давай пагаворым. Што за фотка? Бля, не хацеў яе паказваць. А можа і хацеў, не ведаю. Дай сюды. Крутая тачка. Крутая. Таму і купіў. Моя. Не залівай, ты машину купіў? І дадому не даехаў. Толькі разлічыўся, як мамка твая зваліла на ёй са сваім дэбілам. Богам клянуся. Кожныя пару гадоў гэты хуясос дасылае мне фотку, каб паздзекавацца. Дык вось як мама цяпер выглядае. Ага, ляхі як цэбры. Помніш, як яна выглядала, твоя мама? Мне 5 было. Самая цяжкая ганьба для бацькі. Нічога не пакінуць сыну. Ты шмат чаго пакінуў, тат. Шмат, не шмат. А доўбаная тачка мусіла быць тваёй. Гей. Дзякуй табе, што трымайся малойцам, а не з цыклом. Вы там ахуелі ці што? Пізда ім. Гей, Уэйн! Уэйн, стой! Не трэба, Уэйн! Гэта Уэйн! Нас маты! Всё, тат. Яны больш не будуць шумець. Я забраў тых прытыркаў рымскія свечы, а яшчэ ім 80. Тат. Тат. Тат.
Бувай, тату. Акала, Флорида. Чого? Гроші принес. Ти глянь. У апошню хвилю афелок. Тут усьо? Мяркую так. Буду вашим господаром яще місяць, пакуль твой батька не... Жри, говно. Что, бля? Иди нахуй. Тебе там смешно я була на кусок? Да я викину твоего батьку к херам собачим. Сучий потрох. Звоните в 911. Это ж моя пенсия, выблядок. Мой дом. Я батька латить. Похуй твой дом, там же мои цицки. Пизда мой дом. И он разгорается. Якого хуя? Сука, блять. Батя, глянь! Ваверка на собаку, як на коні! Что это было? Уэйн? Якого хера? Поедешь со мной в Флориду? Навошта? По батькову машину. Навошта? Ён хотел отдать ее мне. Дэл! Возьму бикини. Дэл! Что там наверсе? Иди и погляди, пиздюк. Сам погляди, яблан. Сука, не смей, бля. Кто там наверсе, Дэл? У меня бита мужик. По правде нема. Готово. Не, навушники. Дэл, откажи! Усё, пошли. Стой. Похуй, я подымаюсь. Даруй за братов. Тебе пизда, сучара! Ніхіра не спотребяться! Тобі не так само ніхера не спотребиться, виблядка кусок. Ти! Уэйн, не чапай його. Що я тобі казав на кон своєї дочки, йобала? Серйозно? Фейерверки? Сцикло говняне. А, блядь! Садися на моцик. Уэйн, не треба. Іди.
Ти ябаний хуясос! Нет, тата, хопить! Зяпу забила! Я тебе, сука, забью нахер! Бля! Блять! Твой батя теперь без носа. Я бать тебе у колена, гандон! Говна, кусок выблядок! Дэл! Прошу тебя, не сыхоть! Покуль, тата. Дэл! Дэл! Делайла! Делайла! Акала, Флорида. Отлеглость 1300 миль. Шейн, за что яшчэ жаре гэты хер? Кинь яму сэндвич. Але я не хочу. Мужик, там двойный слой мяса. Так і ведаў, што не з'есць. Кожны раз. Ну ты дэбіла. Рэджы! Чуеш? Вы яшчэ ў сраку яму засуньце той сэндвіч. Хадзем за мной. Поўна хата ў ябанаў. І што тут? Сёння ж твой ДН. Ну и что? С 18-годдзем. Мне 17. Посрать. Забойца. Уэйн. У наступных серіях. Знайшоў мою дачку ёба. Дзе наша сястра, коп? Я гатовы пайсці на пошукі вашай дачкі і знайсці сукінага сына. Яны едуць за ім з бітамі. Трэба дапамагчы. Я нікуды не паеду са сваім 16-гадовым вучнем. Разумееш, што гэта неафіцыйна? Едзем у Флорыду. Поверить не могу, что поехала с тобой. Ты нават не ведаешь, куда нам ехать. Ёпта! Пиздюк с кавой! Бля! Да что ты за хер с горы?